Ты вучы яго любіць, усё сваё пашанне мець. Пераўвасабляюцца, паглыбляюцца, адчуваюць і перажываюць. Яны дзеці, якія любяць паэзію і чытаюць вершы, а таксама з ахвотай удзельнічаюць у конкурсах. Адзін з такіх – «Поэтичный ветразь». У нас есть конкурсанты из Бреста, и со Светлогорска, и с Пинска. Гэты проект был запатрабаваны. Мы и сами не верили, что будет столько жадаючых. У вялікай студыі Дома радыё адзін за адным юныя чытальнікі звярталіся да залы паэтычнымі словамі Янкі Купалы, Якуба Коласа і Максима Танка. І не выпадкова конкурс «Поэтичный ветразь» быў аб'яўлен у год пісьменнікаў юбіляраў і ў год кнігі. На адным канцы балота была хата жураўля. На другім канцы балота чапля шырая жила. Варта пропускать про сябе, варта гэта ўсё перажываць, варта дакладна разумець тэкст, і толькі тады атрымаецца. У конкурсе прыняў удзел 101 чытальнік ва ўзросце ад 7 до 17 гадоў, але да фіналу дайшло толькі 24 паўфіналіста у старэйшай і малодшай узроставай номінацыях. Во, спявае! Ці ж не чуеш, детка? Вуй! Это день твоя такая. Отхрестися, хлопче. Я когда что-то рассказываю, что-то говорю, у меня получается, что я какие-то жесты там показываю, как бы надо выражение какое-то. Ну и это, можно сказать, мне с детства проявила ко мне мама. Мілена Білянович наогул любімыя вершы на памяць не вучыць. Яна складвае іх у песні і расказвае, як спявае. Ад прадзедаў спакой вякоў нам засталася спадчына. Сярод своих и чужаков яна мне лаской матчиной. Конкурсы вообще готовятся не очень сложно, но надо немного потрудиться для того, чтобы вначале выучить стих, потом его преподнести, потом представить себя и, соответственно, все это соединить. Зінаїде Купрыянович пашанцавала, ёй прафесійнае журы прысудзіла першае месца. Пераможца адзначае, што чытаць верш няпроста, акрамя інтанацыі трэба яшчэ і сачыць за жэстамі. Так размашисто пораскиданы, во все стороны лапы крепкие. Надо и читать выразительно и помогать себе движениями. Если вот какое-то там такое широкое движение, то и будет такое же произношение. Над проектом «Поэтичный ветразь» працавала творчая группа программы «Мэри Поппинс» канала «Культура» беларускага радыё. Аўтары паабяцалі, што інтэрв'ю з пераможцамі конкурса абавязкова прагучаць у навагодніх радыёэфірах.